Восень звычайна правакуе на элегічныя развагі. Можа, крыху сумныя, але прасветленыя. Як тыя касыя промні няяркага кастрычніцкага сонца, што малююць празрыстыя краявіды. Так, мы ў Гомлі. А яму, Гомлю, гэтай восенню, калі верыць іпатіўскаму летапісу, 854 гады. Больш за 8 стагоддзяў. Гэта ж колькі пакаленняў сышло, знікла. І кожнае пакідала свой след. Будавала, разбурала, узводзіла. Свой дом и свой город детям падаецца агромністым, самым вялікім у свеце. З узростам чалавек пачынае разумець, што Гомель звычайны абласны горад зусім невялікі. Ён спакойны, разважлівы, нагадвае парк, раскіданы вакол старога палацу князя Паскевіча.
Восень прымушае думаць пра час. Калі з высокага моста глядзець на раку, то адчуеш, а потым зразумееш, мінулае некалі было будучыняй. Будучыня сучаснасцю, а заўтра ператворыцца ва ўчора. Не читав Евангелия, с детства я поверила, что бывают ангелы с золотыми перьями, что бывают ангелы с золотыми перьями, что увижу ангела в дивном оперении, но должна для этого запастись терпением, но должна для этого запастись терпением. Ночью голос слышался, он сказал: терпение, ты увидишь ангела с золотыми перьями, ты увидишь ангела с золотыми перьями. Человек імкнецца да бессмяротнасці. І часам здаецца, што людзі нараджаюцца, жывуць на гэтым свеце адно на тое, каб раслі гарады, каб назапашвалі, захоўвалі ў сваім каменным целе чалавечыя думкі і ўчынкі, увасобленыя ў архітэктуры.
Адышлі вераснёўскія коні, адышлі ўдаль адчынят скакалі. Лістапад ужо стаміўся ў пагоні, на сляды ён паклаў далоні, паляўнічыя адпалявалі, паляўнічыя адпалявалі. Тая птушка, што жыць засталася, вырайдальні свой адляцела, як баліць чалавечае цела, як жадае яно кахання, як надкусвае яблык горкі, як надкусвае яблык горкі. З найсвятлейшага вандравання я вярнуся пад родныя зоркі, я вярнуся ў смутак твой доўгі, белы снег, залатыя таполі, паляўнічыя грэюць ногі, ды адзін з іх застаўся ў полі. Кінь ружо, зачакалась кабета, выпей чарку з сябрамі ў згодзе, яшчэ чыёсьці вясельнае лета, птушку восеньскую народзіць, птушку восеньскую народзіць. Адышлі вераснёўскія коні, адышлі ўдаль адчынят скакалі. Лістапад ужо стаміўся ў пагоні, на сляды ён паклаў далоні, паляўнічыя адпалявалі, паляўнічыя адпалявалі.
У чалавека ёсць дзве дакладныя лічбы, самыя галоўныя для яго. Гэта год нараджэння і год смерці. Горад мае толькі год нараджэння. Час можа яго змяніць, але не знішчыць, бо горад адвечны.